Слава Ісусу Христу! Вітаем на малітоўным перапынку ў шостую нядзелю пасля Троіцы. Сёння мы разважаем над Евангеліем паводле Мацвея, раздзел 9, вершы з 1 па 8. Гэта гісторыя пра аздараўленне спараліжаванага, якая паказвае, што для Ісуса важнейшае выздараўленне чалавека ад граху, у той час як кніжнікі і грамадства патрабуюць толькі бачнага, зямнога цуду для цела. Каментар да тэксту дае грэка-каталіцкі святар отец Ян Майсейчык. Няхай гэты дзень і наступны тыдзень прынясуць вам духоўнае аздараўленне і глыбокі спакой. Запрашаем да слухання святого Евангелія. І ўвайшоўшы ў човен, ён пераплыў назад і прыйшоў у свой горад. І вось прынеслі да яго спараліжаванага, які ляжаў на ложку. І бачачы веру іх, Ісус сказаў спараліжаванаму: «Будзь пэўным, дзіця, адпускаюцца табе грахі твае». І вось некаторыя з кніжнікаў сказалі самі ў сабе: «Ён блюзніць». І бачачы думкі іхнія, Ісус сказаў: «Чаму злое вы падумалі ў сэрцах вашых? Бо што лягчэй сказаць: адпускаюцца табе грахі, ці сказаць: устань і хадзі? Але, каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі, кажа тады спараліжаванаму: устань, вазьмі ложак твой і ідзі ў дом твой. І устаўшы, ён пайшоў у дом свой. Бачачы гэтае, натоўпы здзівіліся і славілі Бога, які даў такую ўладу людзям. Дарагія сябры, слава Ісусу Христу! Сярод усіх цудаў Ісуса гэты займае асаблівае месца. Бо перад намі не проста аповед пра ацаленне чалавека. Гэта адкрыццё таго, кім насамрэч ёсць Ісус Христос і дзеля чаго Ён прыйшоў у свет. Евангеліст Мацвей адразу звяртае ўвагу на адну вельмі важную дэталь. Ісус, піша ён, убачыўшы веру іхнюю. Не веру спараліжаванага, але іхнюю. Гаворка ідзе пра людзей, якія прынеслі спараліжаванага да Ісуса. Мы не ведаем іхніх імёнаў. Евангелле нават не кажа, колькі іх было. Але Мацвей лічыць важным адзначыць менавіта іхнюю веру. Гэтая вера не засталася ў сэрцы, яна стала ўчынкам. Яны маглі пашкадаваць хворага, маглі выказаць яму словы падтрымкі, маглі памаліцца за яго здалёк. Але яны зрабілі нешта значна большае. Яны ўзялі на сябе цяжар іншага чалавека. Менавіта таму іхняя вера становіцца дзейснай. Апостал Якуб пазней напіша: «Вера без учынкаў мёртвая». У гэтым Евангеллі мы бачым яе жывой. Любоў прымушае гэтых людзей дзейнічаць, а вера паказвае ім, куды трэба несці чалавека. Гэта вельмі важная рыса сапраўднага хрысціянства. Мы не можам дараваць чалавеку грахі, не можам ацаліць яго сваёй сілай, але можам прывесці яго да Хрыста. Часам словам, часам малітвай, часам уласным прыкладам, а часам проста не пакідаючы чалавека сам-насам з ягоным болем. Але далей адбываецца нешта нечаканае. Ісус бачыць перад сабою хворага чалавека. Здавалася б, усе чакаюць ад яго толькі аднаго – ацалення. Аднак першыя словы Хрыста гучаць так: «Будзь адважны, сыне, даруюцца табе грахі твае». Чаму? Бо Ісус заўсёды бачыць чалавека цалкам. Мы найперш заўважаем тое, што балюча целу. Бог найперш бачыць тое, што адбываецца з душой. Святы Ян Залатавусны, тлумачачы гэты ўрывак, заўважае, што Христос спачатку ацаляе душу, а потым цела. Паказваючы, што духоўнае здароўе мае большую вартасць,
чым цялеснае. Гэта не значыць, што Бог абыякавы да чалавечага болю. Наадварот. Але фізычная хвароба сама па сабе яшчэ не аддзяляе чалавека ад Бога. Грэх аддзяляе. Менавіта таму дараванне грахоў становіцца першым дарам, які атрымлівае спараліжаваны. І тут Евангелле дасягае свае галоўныя вяршыні. Кніжнікі пачынаюць абурацца, яны думаюць, ён блюзнерыць. Іх можна зразумець. Усё аб'яўленне старога запавету сведчыць, што дараваць грахі можа толькі Бог. Ісус гэтага не абвяргае, наадварот, ён пацвярджае гэта. Ён не кажа, Бог табе дараваў. Ён кажа, даруюцца табе грахі. А затым, каб ніхто не падумаў, што гэта былі толькі словы, дадае: каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямлі дараваць грахі. І ацаляе чалавека. Менавіта таму гэты цуд ёсць перадусім знакам. Бачнае ацаленне павінна адкрыць нябачную праўду. Ісус не проста пасланы Богам. Ён дзейнічае ўладай самога Бога. У гэтым кароткім аповедзе Мацвей адкрывае адну з галоўных праўдаў нашай веры. Перад намі не прарок і не проста вялікі настаўнік. Перад намі Сын Божы, які мае боскую ўладу дараваць грахі. Пасля ўваскрасення Господ перадасць гэтае служэнне апосталам, сказаўшы: «Прымеце Духа Святога, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя». Таму таемства пакаяння, якое часта называюць споведдзю, не проста царкоўны абрад. Гэта працяг таго, што мы бачым у Капернаюме. Христос працягвае дараваць грахі ў сваёй царкве, бо ягоная ўлада не спынілася з ушэсцем, а засталася дзейнай праз апостальскае служэнне святарства. Напрыканцы Ісус загадвае чалавеку: «Устань, вазьмі пасцелю сваю і ідзі дадому». Гэты загад мае глыбокі духоўны сэнс. Дараванне грахоў ніколі не азначае вяртання да ранейшага жыцця. Чалавек павінен устаць, павінен пайсці і павінен жыць інакш. Божая ласка не пазбаўляе чалавека адказнасці. Яна дае яму магчымасць пачаць новае жыццё. Менавіта ў гэтым, бадай, і заключаецца галоўная вестка сённяшняга Евангелля. Вера павінна стаць любоўю, якая дзейнічае. Дараванне грахоў – найвялікшы дар, які Христос прыносіць чалавеку. А цуды, нават самыя вялікія, заўсёды толькі паказваюць на нешта яшчэ большае. На тое, што ў асобе Ісуса Хрыста сам Бог прыйшоў насустрач чалавеку, каб вярнуць яму страчаную еднасць з сабою. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, придzi владарство Твое, будь воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам грахи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Прыйдзі да збаўцы верай жывой, шлях адкуплення перад табой. Сам пралажыў ён чулай душой, кліча прыйдзі, прыйдзі. Радасць, радасць будзе толькі там, калі чыстых ад грахоўных плям нас прывітае збаўца наш сам, прыме ў нябесны дом.
святей пустите, вучням казал, добрословенне радость давал, каб кожны ласку з неба прынял, кликал других прыйди. Радость, радость будет только там, калі чистых от греховных плям нас привитае Збавца наш сам, прыме ў небесны дом. Ведайте твердо, с нами Христос, вестку от Бога людям принес, что Он дать хоча найлепший лёс, толькі прийди, прийди. Радость, радость будет только там, калі чистых от греховных плям нас привитае Збавца наш сам, прыме ў небесны дом. Радость, радость будет только там, калі чистых от греховных плям нас привитае Збавца наш сам, прыме ў небесны